Новая сустрэча з казкай. У нацыянальным акадэмічным драматычным тэатры імя Якуба Коласа прэм'ера для маленькіх гледачоў. У падарунак да навагодніх і калядных святаў коласаўцы падрыхтавалі прыгоды Чыпаліна. Хто з артыстаў задзейнічаны ў пастаноўцы і якія тэхнічныя і мастацкія сродкі будуць выкарыстаны ўпершыню у матэрыяле Юліі Устінавай. Сёння для вас, шановнейшая публіка, спявае лепшы артыст усіх часовых родаў Чыпаліна! Казка Джані Радары пра адважнага хлопчыка Цыбуліну вядомая і дзецям, і дарослым. Спектакль «Прыгоды Чыпаліна» ў дэкарацыях дзіцячай пляцоўкі не дасць сумаваць ні хвіліны. Прычым яркая пастаноўка цікава не толькі для малых і для старэйшых. Тут ёсць над чым задумацца, запэўнівае рэжысёр. Есть нюансы у нас, как бы есть какие-то технические приспособления, пока не буду раскрывать, какие, которые театр использует впервые. Впервые мы используем, тоже маленький секрет открываем, аквагрим. То есть также театр с этим ни разу еще не работал. Всеми силами, всеми своими талантами стараемся сделать так, чтобы, в общем-то, была сказка добрая, веселая, яркая, эмоциональная и радовала любого зрителя. И маленьких деток, которые придут с родителями, и деток уже постарше, которые придут самостоятельно со своими одноклассниками. Спектакль коласаўцаў музычны, насычаны яркімі танцавальнымі нумарамі і вясёлымі песнямі. Кампазітар Уладзіслаў Сярпінскі, харэаграфія Дзіяны Юрченка. А тэксты песень з задавальненнем напісаў вядучы майстар сцэны Пятро Ламан. Спектаклі для дзяцей трэба іграць гэтак жа, як і для дарослых, але у 10 разоў лепей. Радасна было, так сказаць, паспрабаваць яшчэ, так сказаць, акрамя таго, што ёсць думка, а яшчэ туды закласці і тое, што называецца беларускі гумар, таму што, ну, ёсць такая магчымасць у некаторых вершах. Чыпаліна не баіцца казаць праўду і змагаецца за справядлівасць, але аднаму перамагчы сытых і задаволеных сабой сеньора Памідора, графінь Вішняў і прынца Лімона зусім непроста. Таму Чыпаліна збірае вакол сябе цэлую каманду надзейных сяброў, каб разам з радыскай, сунічкай і графам Вішенькай прайсці ўсе выпрабаванні, абхітрыць махляроў і даказаць ім, што ніякія грошы не заменяць багацця душы. Там заняты наши артысты ўсіх узростаў. Тут казалі уже 3 заслужаных артыста, так што гэта дарагога каштуе, калі вопытныя цудоўныя артысты заняты ў казцы. Вось мы кажуць все лучшее дзецям. Чыпаліна пра сапраўднае сяброўства, пра здольнасць перажываць тым, каго пакрыўдзілі, і пра перамогу дабра над злом. Прэм'ера ў суботу 16 снежня. Пасля спектакля для гледачоў навагодняе прадстаўленне каля ёлкі з Дзедам Марозам і Снягуркай. Юлія Устінава, Александр Прыстаўка. Навіны Віцебск.